Першы дзень жніўня. Прыйшоў час рабіць стымулюючую абрэзку рознай расліннасці кустарнікаў. У якасці прыклада мы сёння возьмем вось такі пузыраплоднік з чырвоным лістом. Што нам дапаможа гэта зрабіць, каб было прыгожа і хутка. Так, хто гэта стаіць, такі схаваўся. Вось тут мы ўжо пастрыглі. Пастрыглі, вось бачна. Всё ў адзін узровень. Узровень далі пакуль не стрыглі. Нам дапамагае вось такі лазерны нівелір. Прыгажун. Так, мы ім кіруем з дапамогай. У камплекце ідзе вось такі пульт кіравання, розныя рэжымы. Мы выбіраем на ім, і там бегае такі бегунок, і можа альбо круціцца, альбо кропкай, альбо там яшчэ нечым. Так, ну і зразумела, сама гэта для кустоў кустарэз. Вось такі кустарэз. Таксама. Файная рэч. Рэжа добра. Ну і галоўны дапаможнік. Гэта малодшы сын. Ён трымае такі белы ліст атражаючы, каб было бачна гэны уровень, які тут скача. Таму што на кустах чырвонае лісце і добра незаўважна. Трэба альбо ноччу рэзаць, альбо калі. Ну, спрабуем. Пачынаем. Зараз уже сцемнела крышу. І добра бачна вось тут па лісцем чырвоная гэная палоска. Можна уже не карыстацца гэтым белым прыёмнікам. Ну і файна, вельмі добра атрымалася. Зараз пераходзім на наступны тут. Тут таксама ўсё добра бачна. Куды я засланіў. Вось яна, чырвоная наша лінія. Правіраю. Все выдатна. Апошні куст трэба переключиться. Ось лінія. Я бачу. Вось так выглядае новая фрузура у чырвонага пузыраплодніка. Побач расце зялёны, но гэта ў будучыні будзе. А зараз у нас вось гэны больш дарослы. А лісце і галінкі, якія засталіся, дробныя лісце аддадзім трусам на ежу, а больш высокія ладныя галінкі, з іх атрымаюцца цудоўныя чаранкі, і можна будзе працягваць далей высаджваць у іншых месцах прыгожыя такія кусты. Так выглядае так называемая чаранковая база. Вось гэны чырвоны пузыраплоднік, які па сантыметраў 60-70, гэны таго году, а гэныя чаранкі з апошняй стрыжкі. Вось тут іва чаранкі, таксама весной утыкнулі. І праз год тут будзе шмат добрых кустоў.